Прывітанне, мае шаноўныя сябры, я вас вітаю ў новай ці ў чарговай серыі Construction Simulator. Сёння ў нас будзе шмат працы, мы зробім некалькі праектаў і заробім трошачкі грошай. Пакуль глядзіце адбіўку, ставце падабаечку, падпісвайцеся і ўперад. Карацей, у мяне сёння ў планах наступнае. Я хачу зрабіць некалькі дарогаў, некалькі праектаў маюцца на ўвазе, якія звязаныя з дарогамі, бо яны даволі хуткія, яны звычайна самыя простыя і гэтак далей. Вось, напрыклад, гэтую, бачыце. Вось. І таксама яшчэ б хацеў зрабіць, напрыклад, сайлоу. У нас было такое даволі цяжка, даволі доўга. Зараз яшчэ паглядзім, што ў нас тут ёсць. Адкрыты склад. Таксама цікава, мне вельмі падабаецца. Ну што ж, пачнем з дарогі. Акцэптуем кантракт. Усё, нам патрэбны асфальтаўкладчык. Зараз мы ідзем да склепу. Вось гэтага, напрыклад. Знаходзім асфальтаўкладчык, вынаймуем яго. Перамяшчаемся. Ведаеце што? Па-першае, я ўсё гэта скампаную вельмі хуценька. То бок прыблізна ўсю дарогу мы зробім за хвілінку, а потым мы пяройдзем ужо на больш-менш цікавыя тыпы працы. Я забыўся, што нам трэба ж спачатку будзе не тое, каб укласці асфальт. Нам ж трэба спачатку трэба зняць верхні слой. Так, выдатна мы скончылі ўжо дарогу, нам засталося толькі выехаць яе і прыняць грошыкі. О, цудоўна. Аддавай нашы грошы. Усё, мы, малайцы, дарогу пабудавалі, усё проста цудоўна. Зараз трэба гэта адвесці на наш, вядома, што склад. Так, ну і давайте знойдзем нашу наступную працу. Мне падаецца, што лепшая задача на бягучы момант гэта будзе адкрыты склад. Вось менавіта яго мы і возьмем. Fill area with soil. Так, нам трэба прывезці будзе глебу. Для гэтага перасядзем на наш велічэзны трак. Паляцім адразу вось на гэты завод. Вось цікава, ці хопіць нам аднаго гэтага трака, дарэчы, у ім гравій. Трэба будзе спачатку выгрузіць, а потым загрузіць туды ж глебу. Так, глеба ў нас злева. Справа пясок, по цэнтру гравій. Спачатку выкідваем гэтае. Карацей, пад добрую музыку мы зараз усё гэта хуценька пачнем. Спадзяюся, будзе весела.
выдатна, з глебою мы скончылі. Ўсё, што ад нас патрабавалася, мы прывезлі. Зараз трэба прыбраць каменьчыкі тут і гэтак далей. Паколькі ў нас тут будзе будаўніцтва, мне падаецца, яшчэ глеба можа і спатрэбіцца, але хутчэй за ўсё тут спатрэбіцца гравій, але потым. Так, трэба ўсталяваць будзе кран. Вось наш цудоўны высачэзны кран. Мы на ім акурат такі перанясем вось усе гэтыя каменьчыкі, што там яшчэ было, драўніну вось гэтую, я бачу 3 штукі, то бок зараз хуценька з гэтым справімся. Давайце. Выдатна. Ад нас патрабуецца зараз прывесці бэлькі, таксама яшчэ, я так разумею, бульдозерам гэта ўсё залагодзіць, правда ж? Звычайна бульдозер патрабуецца для такіх рачэй. Добра, спачатку на Мані мы з'ездзім у краму, купім усё, што ад нас патрабуецца, а потым ужо будзем разбірацца з гэтым возерам Remove Topsoil. Слухайце, ведаеце што? Давайте адразу паглядзім. Remove, так. Topsoil Removal, гэта з дозерам. З дапамогай дозеру. Добра, план наступны. Бяром ман, вось з доўгім прычэпам. Ляцім на ім у краму. Набываем там усё, што патрабуецца ў нас. А потым на бульдозеры мы ўсё там гэтае разраўняем. Паехалі. Вось і ўсё, выдатненька атрымалася. Прыбіраем сваю сраку адсюль. Добра. Мне падабаецца. Хуценька. Дарэчы, давно такого не было, каб даволі лёгка вось так усе яно прыбіралася. Супер. Я нават не буду адбіраць тут бульдозер, няхай сабе пакінецца, застанецца. Можа ён яшчэ тут прыдацца, хто яго ведае, правда? Калі што, ўсё роўна мы яго потым прыбяром. Бяжым распакоўваць нашы гэта вось прылады, якія мы тут навезлі, бэлькі металічныя. Так, я бачу, яны будуць укопаныя ў зямлю. Выдатна. Нам яшчэ трэба будзе сетку, ўсё астатняе, карацей, пагрузачная-разгрузачная праца. Менавіта гэтым мы зараз і зоймемся. Паехалі.
Добра, гэта мы скончылі. У нас патрабуецца, каб мы распакавалі вось гэтыя сетку, краты, гэтыя металічныя. І 100% мы будзем зараз заліваць бетон, бо звычайна гэтая канструкцыя менавіта для гэтага і мантуецца. Так, бачыце, слупы ёсць пад кожным. То бок нам трэба лезці зараз у свой бетонавоз, маленечкі, дарэчы. Ён тут больш за ўсё прыдатны, вось гэты. Вядома, мы ж адразу тэлепартуемся сюды. Так, нарэшце мы зрабілі гэта. Трошку прыйшлося пакатацца наўкола тут, ведаеце. Так, складаемся і ад'язджаем. Што ад нас патрабуецца? Ад нас патрабуецца гравій. Памятаеце, я казаў на пачатку, што хутчэй за ўсё гравій таксама будзе патрэбны. Вось менавіта гэта зараз мы будзем рабіць. Так, мы тут каля поля. Припаркуемся. Што гэта? Кукуруза? Кукуруза. Так. Скочым адразу ў наш трак. Трэба будзе глеба, яка ў ягоным кузаве ёсць, прадаць, загрузіць гравій, прывезці сюды, ну і як вы ўжо здагадаліся, размеркаваць. Паехалі. Гэта было доўга, шчыра вам кажу. Гэта адняло шмат часу, вось гэтае размеркаванне гравію тут, ой-ой-ой-ой. Так, ад нас патрабуецца укампактаваць гравій і пры гэтым яшчэ паставіць на кропачкі адпаведны груз. Давайте спачатку ў кран, скокнем, выцягнем гэта ўсё са складу, вось адсюль, размяркуем, а потым ужо будзем утрамбоўваць гравій, які мы толькі што, згубіўшы шмат часу, размеркавалі. Паехалі.
Оуе. Гэта не было доўга, але нармалёвая такая разрадка была. Добра, так, ачысцілі мы гэтую зону, з'язджаем ужо, ўсё, патрабую яно ўсё ад мяне. Так, гэта, мне падаецца, нам больш не спатрэбіцца, але няхай тут застаецца. Вось каля поля кукурузнага. Пакінем зараз. І нам трэба яшчэ распакаваць, я бачу, там нейкія матэрыялы, там хіба што бетон быў, цэмент, нешта падобнае. Давайте збегаем, бачыце, 70 метраў да яго. Яшчэ бэлькі гэтыя трэба будзе усталяваць. 2 чамусьці, а не 4, бо 2 ўжо усталяваныя. Дзіўная часам гульня бывае гэтая, правда? Так, ну, вось яно. Так, і... Ага, бетонныя канструкцыі, добра. Зараз ідзем на кран, будзем зараз працаваць на кране. Мяркую, што музыка вам спадабаецца. Паехалі. Добра, працы нашыя пакуль што скончаны, але я ўпэўнены, мы яшчэ працягнем. Так, трэба гэта распакаваць спачатку, а потым зноўку бегчы туды да бетону, цэментных гэтых мяхоў. Добра, гэта дах. Зразумела, што гэта дах. А гэта што будзе цікава? Гэта больш падобна на сіласную яму нейкую. Оу. Шукай. Бетонныя пліты тут з'явіліся нейкія ўнізе, так? І пры гэтым мы нешта распакавалі, яно засталося. Ну, гэта даволі дзіўна выглядае. Шчыра кажучы, давайте накрыем дах нашага складу, бо мы склад будуем, наколькі я памятаю. А то потым паглядзім, што там адбудзецца далей. Так, вельмі цікава, што ж зараз... Ага. А дзе, дарэчы, браць вось гэтыя штукі? Цюкі. З сенам напісана, дарэчы, што гэта сена павінна быць. Гэта першае. Па-другое, пясок яшчэ трэба прывезці вось сюды. Добра. За пяском я не бачу ніякіх праблемаў. Тут у нас усё будзе. Пытанне толькі дзе сена ўзець. Напісана, што іх трэба прывезці. Бачыце, deliver and unblown sand і deliver hay bales. Вельмі дзіўна. Добра, спачатку пясок. Спачатку зразумелае. Так, усё пакінем тут.
Нічога сабе не возьмем. Вось так. Добра. Штосьці я не зразумеў, навошта так шмат было, бо гэта сіласная яма. Гэта 100% выглядае і, бачыце, яна праціснутая, каб менш кіслароду было. Ну, для корма, так, ён тут зараз ферментуецца. Карацей, калі хто не ведае тэхналогію, даволі ўсё проста. Сюды закладаецца вось у гэтую яміну, пад гэтую плёнку, звычайна кукуруза, перамеленая на такія дробныя кавалачкі разам з зернем, разам з лісцем і гэтак далей. Усё гэта кампактуецца вельмі моцна, вельмі шчыльненька і ўкрываецца плёнкаю. Гэтыя шыны, якія зверху, яны прызначаны толькі для таго, каб паветра не пранікала пад плёнку, каб было не шмат кіслароду. І тым самым ежа, якая тут кансервуецца зараз, яна не псавалася. Вось. Але навошта столькі пяска было? Я штосьці не разумею. Ці я чагосьці не ведаю, можа вы, калі ласачка, напішыце ў каментарах, але я, напрыклад, калі будавалі вось гэтыя ямы сіласныя, столькі пяску там не павінна быць. І звёздка, так, звёздка мы абраблялі вось гэтыя сценкі і падлогу, каб было менш бактэрыяў шкадлівых і гэтак далей. Але вось пяску, каб такую колькасць, 3 машыны. 3 самазвалы. Уявіце сабе толькі 3 самазвалы прывезлі. Добра, ад нас патрабуецца зараз паехаць кудысьці, каб набыць сена. І гэтае сена вось тут вельмі цікава, слухайце. Ну што, сядаем, доедзем? Паглядзім, што гэта будзе. Упершыню, дарэчы. Ад нас патрабуецца, каб мы на доўгім прычэпе ці на чымсьці падобным везлі сена. Добра, давайте, под добрую музыку, з добрым настроем, усё як належыць, каб усё было добра. Ой, божухна, дабыць таго не можа. Гэта была самая цяжкая разгрузка ў маім жыцці. Кажу, як ёсць. Так. Куды ты вылез? Навошта ты вылез? Нам трэба скласціся зараз, калі што. Вось так, выдатна. Усё, трэба прабраць тэхніку ўсю нашу, правда? Краны, цягачы, усё вось гэтае. Добра. Ось ён наш заказчык. Ну, прыймаем віншаванне. Мы падбудавалі адкрыты склад. Да гэтага мы яшчэ зрабілі сіласную яму 100%. Гэта нішто іншае, як сіласная яма.
Вось нейкія палеты, тут ужо сенаж у чалавека ляжыць. Ой, усё, карацей. Ну, і прычэп ужо прыгнаў. Добра. Я спадзяюся, вам гэтае відэа спадабалася. Паглядзіце, які вечар. Паглядзіце толькі, які вечар. Вось так выдатна выглядае ўсё. Усё, што мы пабудавалі, яно знаходзіцца ў адным кадры і выглядае гэта проста цудоўна. Дзякую вам вялікі за прагляд, за ваши падабайкі, падпіскі, за гэта асаблівае, сардэчнае, шчырае дзякуй. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы з вамі хутка пабачымся ў наступных відэа і на стрымах. А на сёння гэта ўсё. Дзякую яшчэ раз. Да пабачэння.